Наступна новина, на жаль, трагічная. Старшыня Гомельскай абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын Галіна Пашэд раптоўна памерла ва ўзросце 58 гадоў. Яна была неверагодна актыўным, энергічным і ініцыятыўным чалавекам, сапраўдным лідарам. Выпускніца эканамічнага факультэта Гомельскага дзяржаўнага універсітэта працоўны шлях пачынала на гомельскім заводзе «Эмальпосуд». Скончыла вышэйшую камсамольскую школу ў Маскве і ў 80-х годах працавала ў гомельскім гарадскім камітэце Ленінскага камуністычнага саюза моладзі. Пазней займала адказныя пасады ў структуры галоўнага ўправлення дэпартамента эканамічнага кантролю при Совете Министров Республики Беларусь по Гомельской области и в Комитете Державного контролю. 14 годов узначальвала инспекцию Министерства по податках и сборах Республики Беларусь по Гомельской области. Імкнулася до того, как у податковой службы складывались сапраўды партнерские отношения с плательщиками. Абиралася депутатом областного совета, узначальвала Гомельскую областную федерацию бокса. На посаде старшини областной организации Белорусского союза жанчин вела активное громадское життё. Сама упевненная у себе и працавитая. И она імкнулася притягивать жанчин до предпринимательской справы, развивала школу жаночого лидерства. Ініцыявала десятки доброчинных проектов для жанчын и детей, сустрэч, святов и концертов. Яе ведали як жыццелюбівага и чулага до чужой бяды человека. Коллектив телерадиокомпании «Гомель» выказывает глубокие спочувания родным и близким Галины Пашэд.